Эвалюцыя этнічнай мяжы. З'яўленне славянскіх паселішчаў у басейне Нёмана адбылося паводле меркавання даследчыкаў дзесьці ў другой палове першага тысячагоддзя нашай эры. Археолагі лічаць, што ў гэты час названы рэгіён быў заняты рэдкімі і нешматлікімі балцкімі паселішчамі. Каланізацыйны рух славян у пачатковай фазе не вызначаўся актыўнасцю, і балтаславянскую этнічную мяжу ў VI стагоддзі даследчыкі акрэсліваюць прыблізна па лініі Прыпяці. Наступным пасля Прыпяці важным міжэтнічным рубежом на пачатку другого тысячагоддзя стала лінія вадападзелу між Дняпром і Нёманам. Звяртае на сябе ўвагу цікавая акалічнасць, якую цяжка назваць выпадковай. Усе без выключэння акрэсленыя даследчыкамі варыянты межаў на розных этапах характарызуюцца ў сваім галоўным кірунку паралельнасцю да лініі гэтага вадападзелу. Лічыцца, што славяне ішлі па рэках, у данным выпадку ўверх па прытоках Прыпяці. Відавочна, рубеж вадападзелу на нейкі час стаў натуральным бар'ерам, свайго роду стартавай лініяй перад пачаткам новага этапу славянскага руху, распачатага, па ўсей верагоднасці, у канцы X стагоддзя. Пры тэндэнцыі славянскага руху да раўнамернасці не дзіўна, што пазней кантактная балтаславянская зона развівалася паралельна лініі вадападзелу. Актывізацыя славянскага, дакладней ужо ўсходнеславянскага каланізацыйнага руху на Панямоні зафіксавана прыблізна з канца X – пачатку XI стагоддзя. Менавіта ў гэты час усходнімі славянамі былі заснаваны асноўныя гарады рэгіёна, захаваўшы сваё значэнне да сённяшняга дня. Новаградак, Гародня, Ваўкавыск, Слонім, падобна і Вільня. Адной з верагодных прычын названай актыўнасці можна лічыць прымусовую хрысціянізацыю ўсходніх славян, якая была праведзена якраз у канцы X стагоддзя. Гвалтоўная замена карэннага светапогляду чалавека познеродавага грамадства магла прывесці да атоку часткі незадаволенага насельніцтва ў разведаную ўжо Панямонскую вобласць. На карысць гэтага меркавання сведчыць зафіксаваная археолагамі ў Новаградку і іншых гарадах Панямоння даволі позняя, другая палова, канец XI стагоддзя, з'яўленне прадметаў хрысціянскага культу. У горадзе, дзе, безумоўна, большасць насельніцтва была славянскай, да канца XI стагоддзя няма ніякіх прыкмет хрысціянства. Магчыма, што прыхільнасць да язычніцтва таксама была адной з прычын, спрыяўшых з'яўленню тут насельніцтва, якое імкнулася пазбегнуць хрысціянізацыі. На Панямоні сустрэліся некалькі каланізацыйных плыняў: крывіцкая з усходу, дрыгавіцкая і валынская з паўднёвага ўсходу і поўдня. З паўднёвага захаду да Панямоні даходзілі і мазавецкія каланісты. Этнаграфічная экспедыцыя Ан Беларусі ў 1954 годзе вызначыла, на думку яе кіраўніка Міхаіла Грынбальта, зону сутыкнення між крывіцкай і дрыгавіцкай плынямі. Месца сустрэчы акрэслена на паўночны ўсход ад Гародні па лініі Рудань, Воранава, Ашмяны, Астраец і ўяўляе сабой паласу змешаных гаворак, пераходную ад паўднёва-заходняй да паўночна-ўсходняй групы беларускіх гаворак. На Панямоні славяне сустрэліся з яцвягамі ў вобласці левых прытокаў Нёмана і аўштайтамі, культура ўсходнелітоўскіх курганоў у басейне Віллі. Актывізацыя славянскай каланізацыі Панямоння ў канцы X стагоддзя значна змяніла этнічную сітуацыю ў рэгіёне. Лічыцца, што на час утварэння кіеўскай дзяржавы балтаславянская мяжа праходзіла прыблізна па лініі возера Свейскае, Дзесна, Пліса, Буцлаў, Заславе, Рубяжэвічы, Дзяраўная, Беліца, Слонім, Ваўкавыск. Для вырашэння надзвычай складанай праблемы эвалюцыі этнічнай мяжы даследчыкі выкарыстоўвалі розныя крытэрыі і матэрыялы: археалагічныя, тапанімічныя, антрапаметрычныя, пісьмовыя, этнаграфічныя, у тым ліку звесткі аб канфесійным падзеле насельніцтва. Аднак усе гэтыя крытэрыі, акрамя этнаграфічных даследаванняў канца XIX-XX стагоддзя, па-першае, не здольныя паказаць дастаткова выразную лініярную мяжу, па-другое, не даюць надзейных пастаў для яе датавання. Для прыкладу разгледзім адзін з асноўных шырока ўжываных крытэрыяў размежавання балтаў і ўсходніх славян, менавіта па канфесійнай прыналежнасці насельніцтва: каталікі, літовісы, праваслаўныя, беларусы. Так, Ежы Ахманскі, прааналізаваўшы межы перавагі каталіцызму, іх аўтары Руклас, Пакштас, Грынбальд, прыняў, што мяжа каталіцызму на Віленшчыне ў канцы XVIII стагоддзя павінна цалкам адпавядаць арэалу літувійскай мовы ў ранейшую эпоху. Мовазнаўца Гаўчас следам за Ахманскім лічыць,
што, цытата, веравызнанне насельніцтва ў канцы 14 стагоддзя на час увядзення каталіцтва ў Літве патрэбна лічыць асноўным паказчыкам, які адрозніваў літувісаў ад беларусаў. Канец цытаты. Аднак тут жа гэты аўтар удакладняе, што на момант хрышчання літувісаў у каталіцтва 1387 год частка літувіцкага насельніцтва на ўскраінах этнічных тэрыторый ужо была праваслаўнай і такой засталася. Узнікае яшчэ пытанне, дзе ўзяць даныя аб канфесійных падзелах на канец 14 стагоддзя. Гаучас, як і другія даследчыкі, выкарыстоўвае пры аналізе сітуацыі канца 14 стагоддзя матэрыялы значна пазнейшыя, у даным выпадку запозненыя больш чым на паўтысячагоддзя. Менавіта даныя перапісу 1921 года з агаворкай, што за минулыя векі, цытата, адбыліся змены ў гэтым плане. Канец цытаты. Такой агаворкі, на мой погляд, далёка недастаткова. Змены, якія адбыліся за 5 вякоў між 14 і 20 стагоддзям, амаль не даследаваліся, але можна не сумнявацца, што яны былі значнымі. У 1434 годзе польскі тэолог Мікалай Казлоўскі паведаміў сабору ў Базелі, што кароль Ягала перавёў у каталіцтва шмат схізматыкаў праваслаўных. Біскуп Якуб Сенна дакладваў у 60-х гадах таго ж стагоддзя папе рымскаму Пію II, што Ягала прывёў да каталіцкай веры не толькі літувісаў, але і значную частку русінаў, менавіта ў тых месцах, дзе апошнія жылі сярод літувісаў або па суседству, у аддаленні ад праваслаўных парафій. Можна ўпэўнена сцвярджаць, што ад 15 стагоддзя мела месца тэндэнцыя да перахода праваслаўных феадалаў рознага этнічнага паходжання, а часта і іх сялян, у каталіцызм па прычыне прывіляванага становішча каталікоў у дзяржаве. Тэндэнцыя гэта ўзмацнілася, асабліва пасля Люблінскай уніі і пазней у часы контррэфармацыі. Адпаведныя прыклады з другой паловы 15 і пачатку 16 стагоддзя прыводзіць Ахманскі. У 1476 годзе князь Александр Гальшанскі надае касцёлу ў Лебедзеве, каля Маладзечна, уладанні і сялян, з якіх усе 14 маюць рускія імёны. Ахманскі даказвае пры гэтым, што князь Гальшанскі, частка роду была праваслаўнай, частка каталіцкай, фундуе касцёл з мэтай перахрышчвання праваслаўных у каталіцтва. Яшчэ прыклад. Гаспадарскі пісар Іван Івашка Сапега перайшоў з праваслаўя ў каталіцызм і ў 1501 годзе атрымаў дазвол на фундацыю касцёла ў Ікзані, каб у ім службу адпраўляў ксёндз паводле каталіцкага абраду для вернікаў, якім будуць, цытата, там лаціні, гуам руцені, канец цытаты. Ніхто з даследчыкаў яшчэ не даказаў, што такія выпадкі былі выключэннем у краіне, дзе праваслаўны феадал, перайшоўшы ў лацінскую веру, аўтаматычна атрымліваў дадатковыя даволі значныя правы і магчымасці для кар'еры. Асабліва рэальнымі такія магчымасці былі менавіта на Панемоне, галоўнай вобласці дзяржавы. Да Люблінскай уніі, калі пашыраецца паланізацыя шляхты ВКЛ, феадалы як каталіцкага, так і праваслаўнага веравызнання ва ўмовах дамінавання ўсходнеславянскай культуры стваралі даволі аднародную этнічна-культурную масу. З усяго вышэйсказанага напрошваецца выснова, што канфесійная прыналежнасць як крытэрый этнічнай ідэнтыфікацыі насельніцтва верхняга і сярэдняга Панемоння ў часы сярэднявечча выглядае, па меншай меры, сумнеўна і патрабуе значнай карэкцыі. Пэўную папраўку дазваляе ўнесці інфармацыя аб так званым старакаталіцкім насельніцтве, якое пражывае ў парафіях, заснаваных між 14 і канцом 16 стагоддзя, пасля прыняцця Берасцейскай царкоўнай уніі. Акрэсленая паводле гэтай папраўкі мяжа перавагі так званага старакаталіцкага насельніцтва можа быць прынята да ўвагі па той прычыне, што яна ў агульных рысах згаджаецца з мяжой, вызначанай на аснове данай тапанімікі. Гаворка ідзе аб так званай лініі Сафарэвіча. Мовазнаўца Ян Сафарэвіч правёў яе на аснове картаграфавання перавагі айконімаў суфіксам «ішкі», устанавіўшы, што ў раёнах з літувіцкім насельніцтвам колькасць такіх айконімаў складае ад 12 да 15%. Даследчык акрэсліў паўднёва-ўсходнюю мяжу мясцовасцей, дзе такія назвы складаюць не менш як 4%. Прызнаўшы атрыманы вынік за мяжу ў, цытата, старэйшай фазе рассялення літувіцкага насельніцтва, канец цытаты, даследчык адзначыў яе яўнае супадзенне з мяжой між раёнамі з перавагай каталіцкага або праваслаўнага насельніцтва. Працу Сафарэвіча дапоўніў Гаучус, скарыстаўшы яшчэ айконімы з другімі літувіцкімі суфіксамі, кареннямі і канчаткамі.
Значнае супадзенне мяжы, акрэсленай па дзвюх розных крытэрыях, нельга назваць выпадковым. Лінія Сафарэвіча, па ўсёй верагоднасці, з'яўляецца вехай, якая зафіксавала нейкі этапны момант эвалюцыі этнічнай сітуацыі па Нямоне. Паколькі яна ў асноўных рысах супадае з мяжой перавагі каталіцкага, старакаталіцкага па Грымбальду насельніцтва, то, ведаючы дату хрышчання літуісаў 1387 год, даследчыкі прызнаюць названую мяжу адпаведнай сітуацыі канца 14 стагоддзя і больш ранейшых часоў. Блізкі да лініі Сафарэвіча кірунак мае этнічна-балтаславянская мяжа 12-13 стагоддзя, прапанаваная Лаўмянскім. Варта адзначыць таксама значнае супадзенне яе з мяжой распаўсюджвання айконімаў, звязаных з яцвягамі. Балцкая назва Ятвесь і яе літувійскі адпаведнік Дайнава. Такія цяжкія для тлумачэння супадзенні сведчаць аб заблытанасці і складанасці сярэднявечнай этнічнай сітуацыі на Панямонні. Для акрэслення мяжы на больш раннія часы выкарыстоўвалася размяшэнне айконімаў крывічы, русакі, рубяжэвічы. У аснове гэтага метаду ляжыць дапушчэнне, што крывічы перыферыйная назва ўсходнеславянскага арэала ў племянную эпоху, а русакі ў часы Кіеўскай Русі. Апошняе адпаведна прынятае за больш познія. Правёўшы мяжу паводле гэтага крытэрыю, Ежы Ахманскі датаваў яе 7-8 стагоддзям. Надзейнасць падобнага метаду праверыць вельмі складана. Методыка Ахманскага не дазваляе пазбавіцца некалькі спрэчных момантаў. Напрыклад, чаму не выдзяляюцца айконімы, звязаныя з дрыгавічамі? Можа, балты ў канцы першага пачатку другого тысячагоддзя ўсіх усходніх славян называлі крывічамі, як славяне называлі ўсіх аўкштойтаў літоўцамі. Як датаваць айконім Рубяжэвічы? Можа, назва русакі больш позняго паходжання і звязана з пазнейшымі 14-18 стагоддзям межамі гістарычных раёнаў ВКЛ, Русі, Літвы і Палесся. Такая сувязь выглядае даволі праўдападобна ў выпадку з этнонімам Літва, бо яшчэ ў 20 стагоддзі палешукі называлі беларусаў на паўнач ад пружан ліцвінамі. Даследчыкі праводзяць свае лініярныя межы, агаворваючы або разумеючы апрыоры іх значную умоўнасць. Лінія Сафарэвіча то мяжа адноснай перавагі назваў на ішкі. Мяжа па канфесійнаму крытэрыю паказвае перавагу адной канфесіі на другой. Акрэсленне прыблізнай мяжы паводле верагодных крытэрыяў яшчэ не дае магчымасці гэтую мяжу датаваць. Можна казаць толькі аб адноснай храналогіі, якая адлюстроўвае устойлівую нязменную тэндэнцыю да перамяшчэння мяжы кантактнай зоны ў кірунку на поўнач і паўночны захад, гэта значыць з тэрыторыі славянскай на балцкую. Урэшце патрэбна прызнаць, што акрэсленне нават прыблізнай лініярнай мяжы выглядае справай надзвычай складанай, калі не безнадзейны, па дзвюх прычынах. Па-першае, славянскі рух адбываўся пастаянна. Па-другое, лініярнай мяжы фактычна не існавала. Між двумя этнасамі мелася шырокая рухомая паласа, зона змешанага балтаславянскага насельніцтва. Гэтыя акалічнасці мелі значны ўплыў на распрацоўкі Генрыха Лаўмянскага, праведзеныя яшчэ ў 30-х гадах і пацверджаныя даследчыкам у 60-е гады. Лаўмянскі прапаноўваў разглядаць мяжу ў дзвюх аспектах – палітычным і этнічным. Палітычную мяжу даследчык лічыў з'явай надзвычай стабільнай. Ад 7 да 19 стагоддзя, ад племяннога ладу да межаў павету, а потым губерняў. І акрэсліваў яе кірунак на 12-13 стагоддзя па гарадах Гародня, Ваўкавыск, Слонім, Наваградак, Менск, Заслаўе, Лагойск. Аднак, на думку гісторыка, дрыгавіцкае і крывіцкае насельніцтва вельмі рана пранікла на балцкую тэрыторыю і стварыла там свае энклавы, меўшыя тэндэнцыю да расшырэння і асіміляцыі мясцовага насельніцтва. Тым не менш, гэтая пагранічная паласа заставалася ў складзе літувійскай племянной арганізацыі. Згадзіўшыся ў асноўных рысах з такой характарыстыкай кантактнай зоны, дадам, што па сведчанню археалогіі на тэрыторыі пералічаных вышэй усходнеславянскіх гарадоў-дзяржаў побач са славянамі жылі таксама і балты. Мяжу суцэльнага балцкага насельніцтва Лаўмянскі прапаноўвае прыблізна па пунктах, пакідаючы іх на балцкам баку: Мерач, Эйшышкі, Ашмяны, упоперак возера Свір, на поўнач да верхняй Дзесны. Палітычную мяжу Лаўмянскага удакладніў Ахманскі. Ён заўважыў, што крывічы перайшлі Нёман каля Беліцы, і крывіцка-літувійская мяжа праходзіла каля Ваўкавыска, па рацэ Зальвянцы. Аднак у гэтай удакладненай мяжы на 12-13 стагоддзя
Гэтаксама, як і ў лініі Лаўмянскага, ёсць адзін сур'ёзны прарыў, менавіта ў кірунку на Вільню. Але аб гэтым трохі пазней. Аб існаванні вялікай кантактнай зоны са змешана-балтаславянскім насельніцтвам на Панямонні сведчаць археолагі і лінгвісты. Для вывучэння гэтай праблемы аўтар выкарыстаў вынікі археалагічных даследаванняў за апошнія 30 гадоў. На карту Панямонні былі нанесены археалагічныя помнікі другой паловы першага і першых стагоддзяў другога тысячагоддзя нашай эры, этнічную прыналежнасць якіх, балскую ці славянскую, даследчыкам удалося акрэсліць. На карце амаль адсутнічаюць даныя з літувійскай тэрыторыі, паколькі літувійскія археолагі, як правіла, не акцэнтуюць увагі на этнічнай інтэрпрэтацыі археалагічных помнікаў. Трэба зазначыць, што археалагічныя помнікі 10-14 стагоддзя і сёння даследаваны вельмі слаба, этнічная прыналежнасць вызначана толькі да 20-30%. Аднак для статыстычных высноў гэтага можа быць дастаткова. На карце відаць, што славянскія і балскія помнікі размешчаны ў перамешку, больш-менш шчыльнымі плямамі. На поўначы, бліжэй да балцкага масіву, больш скуплены балцкія, на поўдні, адпаведна, славянскія помнікі. Усе гарады ўсходнеславянскія, а вясковая аколіца як балцкая, так і славянская. Славянскія помнікі маюць тэндэнцыю да размяшчэння ўздоўж рэк, балцкія ў міжрэччах. Асобны від помнікаў складаюць так званыя каменныя магілы. Адны даследчыкі лічаць іх балцкімі, дакладней, яцвяжскімі, іншыя – помнікамі, цытата, старажытна-рускага насельніцтва Чорнай Русі, насельніцтва, якое склалася ў выніку цеснага ўзаемадзеяння яцвягаў са славянамі, канец цытаты. Больш дакладнае раздзяленне энклаваў балцкага або славянскага насельніцтва ў кантактнай зоне справа вельмі складаная, яна патрабуе суцэльнага археалагічнага абследавання тэрыторыі зоны. Такім чынам, можна вывесці, што ў 11-14 стагоддзі ў басейне сярэдняга Нёмана лініярнай этнічнай мяжы паміж балтамі і славянамі не было. Адпаведным рэальнаму стану рэчаў будзе казаць аб кантактнай зоне, ці паласе шырынёй каля сотні, а ў кірунку Вільні і больш кіламетраў. Прапанаваныя даследчыкамі лініярныя межы характарызуюцца вялікай ступенню умоўнасці і прыблізнасці. Яны з большай ці меншай дакладнасцю адлюстроўваюць толькі тэндэнцыю да перавагі на пэўных храналагічных этапах працэсу аднаго этнічнага элемента над другім у межах кантактнай зоны між двумя этнічнымі масівамі. У кантактнай зоне балты і славяне жылі ў перамешку, больш-менш кампактнымі плямамі. Гарады ў гэтай зоне – Гародня, Новаградак, Ваўкавыск, Слонім, Здзітаў, Астрэя, Вывярск, Вільня – былі ўсходнеславянскімі, але абслугоўвалі ўсю балтаславянскую ваколіцу. Доўгатэрміновае суіснаванне прыводзіла да паступовай асіміляцыі балцкага насельніцтва славянскім, якое, у сваю чаргу, пераймала тубыльцаў многія элементы матэрыяльнай і духоўнай культуры. Працэс узаемадзеяння добра відаць на характары матэрыяльнай культуры. Росквіт панямонскіх гарадоў у 12-13 стагоддзі, багацце якіх матэрыяльнай культуры ўразіла нават спецыялістаў-археолагаў, выкліканы, на мой погляд, гэтым балтаславянскім супрацоўніцтвам. І пасля 14 стагоддзя эвалюцыя балтаславянскай кантактнай зоны працягвалася, захоўваючы свой характар і кірунак на паўночны захад. Вось выснова мовазнаўцы, цытата, на працягу шэрага стагоддзяў да самага пачатку 20-го стагоддзя, а месцамі і пазней, адбывалася паступовае перамяшчэнне гэтай кантактнай зоны ў паўночна-заходнім кірунку. Па-першае, у прылеглых да яе раёнах літувійскае насельніцтва засвойвала беларускую мову і станавілася двухмоўным. Па-другое, у многіх месцах гэтай зоны літувійская мова паступова саступала сваёй пазіцыі беларускай, канец цытаты. Можна заўважыць, што з канца 10-го да пачатку 20-го стагоддзя эвалюцыя названай зоны адбывалася ў прасторы між Менскам і Вільняй. Мяжой гэтай тэрыторыі з усходнеславянскага боку быў у агульных рысах вадападзел між Дняпром і Нёманам. Паўночна-заходняй, балцкай граніцай стала беларуска-літувійская моўна-этнічная мяжа пачатку сярэдзіны 20-го стагоддзя. Тэрыторыя, акрэсленая гэтымі межамі, з'яўляецца геаграфічнай прасторай працэсу балтаславянскага ўзаемадзеяння ў другім тысячагоддзі нашай эры. Яна ж стала месцам нараджэння ВКЛ, ядром і цэнтральнай вобласцю гэтай дзяржавы. У 13 стагоддзі за гэтай тэрыторыяй замацавалася назва Літва, якую яна ўтрымлівала да пачатку 20-го стагоддзя. Сёння этнографы выдзяляюць яе ў асобны гісторыка-этнаграфічны рэгіён – Панямонне.
Другая буйная фаза балтаславянскага ўзаемадзеяння, 15-й пачатак 20-го стагоддзя, праходзіла галоўным чынам на поўнач ад лініі Сафарэвіча. Мовазнаўца Леша Бандарчук зазначае, цытата, «Чарговы этналінгвакультурны рубеж, назвы на ішкі, прагістарычнае балцкае насельніцтва, перавага каталіцызму. Усходнія славяне перакрочылі толькі ў часы гістарычныя, ахапіўшы ўрэшце ў 19 стагоддзі амаль усю Віленшчыну». Канец цытаты. Дзея адбывалася ўжо ў полі зроку так званай пісьмовай гісторыі, што дало магчымасць лепш яе вывучаць. Асабліва гэта тычыцца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, калі далучаюцца жывыя этнаграфічныя матэрыялы, здабытыя непасрэдна на месцы дзеяння. Асноўны характар працэсу заставаўся нязменным – славенізацыя, беларусізацыя, на якую пазней накладваецца паланізацыя і русіфікацыя тэрыторый, заселеных літувісамі. Можна казаць толькі аб змене формаў працэсу. Як выдаецца, лінія Сафарэвіча адлюстравала тэндэнцыю да запавольвання ці перапынення на нейкі час развіцця ўсходнеславянскай прысутнасці на Панямоні шляхам каланізацыйнага руху. Аднак запавольванне каланізацыйнай плыні ўсходнеславянскага насельніцтва не азначае спынення славенізацыі, беларусізацыі рэгіёна на поўнач ад лініі Сафарэвіча. Сваё тлумачэнне этнічных зменаў у Літуве, на якое сёння спасылаюцца некаторыя даследчыкі, выказаў яшчэ ў першай палове 19 стагоддзя Міхал Балінскі. Вядомы краязнаўца вывеў, што беларускае насельніцтва прыйшло на этнічна-літувійскія землі ў другой палове 17 стагоддзя пасля патопу. Вядомых войнаў, якія разам са стыхійнымі бедствамі вынішчылі значную частку насельніцтва Літувы. Выснова гэтая гучыць не вельмі пераканаўча, хаця па той прычыне, што тыя ж самыя войны і эпідэміі пагубілі не менш людзей у беларускай частцы ВКЛ. Пісьмовыя крыніцы не даюць падстаў сцвярджаць аб якім-небудзь значным міграцыйным руху ў гэтыя часы беларусаў ці, напрыклад, палякаў на абсяг літувійскага арэала. Відавочна, узмацненне славянскай, беларускай прысутнасці на Віленшчыне ў гэты час адбывалася на аснове ўжо наяўнага тут у 15 стагоддзі ўсходнеславянскага насельніцтва і не ў апошнюю чаргу, дзякуючы дамінаванню ў ВКЛ старабеларускай мовы і культуры. Беларускія энклавы, прысутныя шырокім клінам уздоўж рэчышча Вілі, паступова пашыраліся, галоўным чынам праз асіміляцыю навакольнага балцкага насельніцтва. Утварыўшы да пачатку 20-го стагоддзя суцэльна-беларускамоўны абшар з літувійскімі астравамі ў аддаленні ад асноўных рэк і дарог. Урэшце на пачатку 20-го стагоддзя Александр Брукнер канстатаваў, цытата, «Сёння ў Віленскай губерні, у даўняй Акштоце, агромністую перавагу маюць беларусы. Літувісы складаюць там толькі 20%, а гудаў там амаль у 3 разы болей». Канец цытаты. Аб раннім усходнеславянскім рассяленні на поўнач ад лініі Сафарэвіча ёсць сведчанні як археалагічныя для 12-13 стагоддзя, так і пісьмовыя ад 80-х гадоў 14 стагоддзя. Гэта датычыць у першую чаргу Вільні і яе ваколіц. Археалагічныя раскопкі на верхнім віленскім замку, дзядзінцы, прывялі іх аўтараў Алену і Владзіміра Галубовічаў да высновы, што тут на месцы балцкага паселішча, першае тысячагоддзя нашай эры, пасля перапынку, магчыма, у некалькі стагоддзяў з'явілася іншае паселішча, славянскае. Над культурным пластом першага паселішча, слой 6, у верхняй частцы слою 5 і ў слою 5D, даследчыкі зафіксавалі амаль выключна кераміку, характэрную для славянскіх могільнікаў 11-13 стагоддзя. Цытата, «Сляды новага паселішча зусім іншага характару, чым першае, з'яўляецца большай часткай у пачатку феадальнай эпохі і характарызуецца інвентаром, тыповым для старажытнарускіх гарадзішчаў. Калі ўзнікла новае паселішча, дакладна сказаць немагчыма». Канец цытаты. Вільня 14 стагоддзя, дзякуючы свайму сталічнаму статусу, неаднаразова выступае ў тагачасных пісьмовых крыніцах. З хронікі Віганда з Марбурга вядома аб існаванні тут у 1383 годзе рускага горада. На рэканструкцыі тапаграфіі Вільні канца 14 стагоддзя Ежа Ахманскі паказвае ў 2 разы больш праваслаўных цэркваў, 12, чым касцёлаў. Можна меркаваць, што ў сталіцы ВКЛ у 15-16 стагоддзі не толькі ў рускім горадзе, але па ўсіх яго пасадах, у тым ліку ляцкім, каталіцкім канцы, дамінавала руская мова. Па ўсёй верагоднасці, гэты горад быў заснаваны ўсходнімі славянамі, як і ўсе астатнія гарады ў рэгіёне, Гародня, Наваградак і іншыя.
Адрозненне толькі ў тым, што ён размяшчаўся на ўчастку крывіцкай каланізацыі. Характэрна таксама гідранімічная аналогія з беларускімі гарадамі. На месца заснавання горада у раку Вілю па-літувійскі нярыс упадае рэчка назовам Вільня. Гэтаксама, як Палота ў Полацку, Гараднічанка ў Гародні, Случ у Слуцку, Менка ў Менску і гэтак далей. У прывілеі 1387 года, якім вялікі князь Ягайле надаваў свайму брату Скіргалі шэраг зямельных уладанняў, ёсць цікавыя звесткі аб этнічным вобліку мясцовасцей у ваколіцах Вільні і ў Троцкім княстве, якое Якубоўскі і Лаўмянскі бачылі як этнічна-балцкую тэрыторыю. Пералічаныя ў дакуменце імёны баяр і назвы вёсак, размешчаных паблізу Вільні і Трокаў, на поўдзень і паўднёвы ўсход, носяць выразна ўсходнеславянскі характар. Цытата: «В Солчніках і ў той воласці, тое сяло Іванова, што Андрэй дзяржаў Барысавіч». Канец цытаты. Салечнікі каля 40 кіламетраў ад Вільні. Цытата: «На Вацэ сяло, што Барыс дзяржаў». Канец цытаты. 10-20 кіламетраў ад Вільні. Сёлы, цытата, Лебядзеўскай воласткі, канец цытаты, у ваколіцы Крэва, каля 90 кіламетраў ад Вільні. Таксама маюць выразна русінскія назвы. Цытата: «Дзмітрыева сяло, Груздовіца, Анцыпарава сяло і Скулібіна і Тургенева сяло». Канец цытаты. Аб моўна-этнічнай сітуацыі ў Літве 15-16 стагоддзя ёсць сведчанні сучаснікаў. У 1403 годзе кіраўніцтва Тэўтонскага ордэна заяўляла, што на час прыняцця каталіцтва ў 1387 годзе сярод літувійскага баярства была такая вялікая перавага рускай мовы, веры і звычаяў, што на аднаго літоўца-язычніка прыпадала, можа, сотня літоўцаў-русінаў. Нават з папраўкай на неаб'ектыўнасць гэтае сведчанне заслугоўвае ўвагі, асабліва ў святле іншых падобных паведамленняў. Ян Лугаш пісаў, што літоўцы жывуць разам у перамешку з русінамі і ў выніку кантактаў з імі страцілі шмат сваіх першасных рысаў характару. У 1501 годзе сакратар вялікага князя і каталіцкі святар Эразм Вітэліус Цёлак у прамове да папы рымскага Александра VI засведчыў, што, цытата, «літоўцы, стаўшы каталікамі, не страцілі ўласнай мовы, але часцей ужываюць мову рускую, гэта значыць беларускую, паколькі яна прыгажэйшая і лягчэйшая. А русінаў гэта значыць беларусаў, а не расіянаў-маскалёў. У вялікім княстве літоўскім амаль палова. Да чужынцаў адносяцца з уласцівай ім прыроднай ветлівасцю і зычлівасцю». Канец цытаты. Заслугоўвае даверу таксама сведчанне Іраніма Пражскага, які быў каталіцкім місіянерам у Літве ў часы гаспадарання вялікага князя Вітаўта. Па яго справаздачы мова народа Літвы прызнана славянскай, а літоўцы залічаны да славян. Прыняццё ад самага пачатку ўсходнеславянскай мадэлі арганізацыі дзяржавы прывяло да дамінавання ў гістарычнай Літве ўсходнеславянскай, беларускай культуры, хоць мяркуецца таксама аб ужыванні ў дзяржаўным жыцці літоўскай, літувійскай мовы. Даследчыкі звярнулі ўвагу на супадзенне этнічнай мяжы беларусаў з дзяржаўнай мяжой ВКЛ. Дзяржаўны статус старабеларускай мовы спрыяў беларусізацыі мясцовых балтаў. Мовазнавец Соф'я Кужова лічыць, цытата, «У літувійскай дзяржаве запанавала русінская мова, прычым не толькі як дзяржаўная і афіцыйная мова, як, напрыклад, латынь у сярэднявечнай Польшчы, але як мова хатняя і сямейная ў колах магнацкіх, а потым баярскіх». Канец цытаты. Да другой паловы 16 стагоддзя працэс беларусізацыі ахопліваў усе сацыяльныя слаі балцкай часткі Літвы, ад сялян да вялікіх князёў. Цікава, што гэты працэс, галоўным чынам сярод сялянства, працягваўся і пасля страты беларускай культуры дамінуючай ролі ў выніку паланізацыі і русіфікацыі.